День мне на картку прыходзяць кошты, якія мы вытрачаем тут побач у храме, тому што ну, лагер неабходна гадаваць, і таксама мы дакупаем некаторыя рэчы, якія нам неабходны для акцый. Вось, таму я не ведаю гэтага цудоўнага чалавека, шкада. Я бачу прозвішча, калі мне дазволіць гэты чалавек яго агучыць, я гэта з задавальненнем зраблю. Не, мы тут, бачыце, абсалютна цвярозыя, я нават пакажу свае вочкі. Я карыстаюся акулярам, таму што мне не вельмі прыгожая зараз шрам застаецца на лице, но гэта не страшна, я мяркую, што ў хуткім часе гэта знікне. Таму дзякуй шчыры ад Хелен Мінскай за падтрымку. Мы ўсё робім зарадзі Беларусі. Жыве Беларусь! Слава Украіне, Алга Казахстан. А гэтага не будзем згадваць, няхай ён проста здохне.